Ты, по правде, дзюба тебе буслик выдае. Ой, и что робить? Что? Придумал! Будешь у нас котиком новой породы. Долгодюбых. Долгодюбых? Долгодюбых. Дядуля, добродейте. Лаемся. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. О, а вы не бачили буслика і топу? Здається ж, я чую їхні голоси. Ой, якая паштовка пригожая. Цікава. Да кого яна? Наш любимый дядуля Добродей. Мне паштовка вельмі прыемна. Віншуем вас со святом. Святом? А якое сёння свято? Нешта я не припоминаю. Сёння сусветны дзень кошак. А я вялікі прыхільнік іх. Я так мару, каб у мяне з'явілася маленькая кацянятка. Я кажу, у вас не одно, а два котянятки з'явилися. Мрня. Ой, я про такое нават марыць не мог. Як жа твоё імя, котик? Мурлыка. Мурлыка. Які ж ти пригоженькі, Мурлыка. Дякую, мурня. Але ж ты казаў, што два кацяняты. Ці, можа, я не так зразумеў? Усё правильно зразумелі, дядулечка. Ёсць яшчэ адзін. Пушыстик. Толькі ён вельмі сарамлівы. Вылазіць не хоча. Ён там? Там. Пушыстик, маленькі. Ён даволі арыгінальны з выгляду. Але не сумнявайцеся, гэта таксама кот. Пароды долгодзюбы. О, зразумеў. Хадзі да нас, маленькі. Не саромейся. Тань. Ой. Поморлыкай. Мяу. Мяу. Ой. Ой, які ж ты милый, Пушистик. Дядуля Добродей, а мы вас лячить будем. Лячить? Так, усім же вядома, што коты дапамагаюць сваім гаспадарам пазбавіцца ад розных хвароб. Вось што у вас зараз баліць? Мы мігам вылечым. Дякуй за прапанову, даражэнькі. Але ў мяне нічога не баліць. Ой, шкода. Я не то я хотел сказать. Добре, что не болит. Тады мы пачнем мышей ловить. Ой. Ёсць у вас мыши, дядулечка? Мы их у один миг разгоним. Ой, і мышей няма. Ой, что ж туды яшчэ прапанаваць? А мы будем просто мурлыкать. На коленях у Добродея лежать и настрой ему снимать. Мрняу, мрняу. А яшчэ мы можем вам станчыць і песенку нашу каціную праспяваць. Правда? 3, 4. Прыйшлі у калыханку вясёлыя коты. Вясёлыя коты. Вясёлыя коты. Скачуть и танцуют веселые коты. И запрашаюць их спевать веселые коты. Веселые коты. Мурмяу. Дякую, мои любые, мои хорошие. Вы так мне настрой узняли. Мы старались. А вы ведаеце, дядуля, што кошак паважаюць ва ўсім свеце? Так, у некаторых краінах нават існуюць спецыяльныя крамы і цырульні для іх. Ведаю, у Японіі, напрыклад, ёсць храм кошак, які пабудаваны ў гонар 7 катоў, што верай і праўдай служылі японскім воінам. А ў Германіі існуе каціны музей. А між іншым, музеі кота ёсць у розных краінах. І ў Мінску такі існуе. Здорово! Давайте тады і ў Калыханцы музей кота створым. А што?
добрая прапанова. Нашы гледачы могуць дасылаць нам фотаздымкі сваіх гадаванцаў і аповеды пра іх. А зараз, дядулечка, калі мы вас порадовали, і вы нас порадуйте. Ага, мы чакаем. Што чакаеце? Ну як што? Подарунки, вядома. У Сусветны дзень кошак прынята сваім гадаванцам подарунки рабіць. Так? Вядома. І калі мы у вас сёння замест іх, мы таксама падаруначку чакаем. Ой, ну хітруны. Ну добра. Чаго жадаеце? Мурлыка і пушысцік? Ну, я б чым-небудзь салодзенькім пачаставаўся. Можна. Цукерачкамі шакаладнымі з гарбатай малінавай. І паволі, дядулечка. Вось дык, ну, а між іншым кацяняты салодкае не ядуць. Ну, гэта звычайныя кацяняты не ядуць. А нас проста неабходна ў гонар свята пачаставаць. Мурмяу. Ну добра, дамовіліся. А яшчэ я падару вам цікавы мультфільм. Ура! Сапраўднае свята. Глядзім. Ну вось такая у нас сёння калыханка атрымалася. Так хочацца пажадаць усім катам і кошкам, каб у іх быў свой дом і добрыя клапатлівыя гаспадары. А яшчэ раз я хачу вам, сябры мае, нагадаць. Мы ў адказе за тых, каго прыручылі. Добрай ночі усім. І прыемных сноў. Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Мяу. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай,